Паглядзіце, колькі людзей памірае да 60 гадоў, бабруюць, пратэстуе супраць падвышэння пенсійнага ўзросту. У Менску прадаюць маліну па цане золата, а махляры пачалі паляваць на дзяцей. І увага, зіма не хоча адступаць. Нас чакаюць штармавы вецер і начныя замаразкі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Сёння ўначы ў Менску на тэрыторыі піваварнага заводу «Крыніца», што на вуліцы Радыяльнай, адбыўся буйны пажар. Агонь ахапіў адкрытую пляцоўку для захоўвання адкідаў вытворчасці. Гарэлі другасныя матэрыялы, 2 гідраўлічныя прэсы і прыпаркаваны побач седлавы цягач з паўпрычэпам. Агульная плошча ўзгарання склала 500 квадратных метраў. Сітуацыю складняў моцны парывісты вецер, які стварыў высокую пагрозу распаўсюду агню на суседнія аб'екты. На ліквідацыю былі скіраваныя 12 экіпажаў МНС. Пажар паспяхова зліквідавалі, а другой 50 уночы. На шчасце, пацярпелых няма. На месцы працягваюць праліваць канструкцыі, а спецыялісты высвятляюць прычыны, якія прывялі да ўзгарання. Небяспечная тэндэнцыя. Зламыснікі змянілі тактыку і пачалі атакаваць дзяцей. У Менску 13-гадовы падлетак стаўся ахвярай ашуканцаў, якія праз соцсеткі выкарысталі яго для крадзяжу сямейных ашчаджэнняў. Сына обманули мошенники, он вынес все деньги с квартиры. Сыну сколько лет? 13. Як гэта працуе? Махляры ўвайшлі ў давер пад выглядам аднагодкі, выведалі геалакацыю школы, а затым запалохалі дзіця званкамі ад імя супрацоўнікаў СК і КДБ. Дзіця, напалоханае крымінальнай адказнасцю, было вымушанае знайсці ў дома і перадаць зламыснікам вялікую суму грошай. Самае страшнае – уцягванне ў схему іншых дзяцей. У ролі кур'ераў аказаліся падлеткі. 12-гадовая школьніца і першакурснік каледжу. Яны перадавалі па ланцужку дзясяткі тысячаў рублёў і валюту, нават не усведамляючы, што бяруць удзел у злачынстве. Дзяцей ашуквалі паводле той жа схемы, праз страх і маніпуляцыі. Я приезжаю, говорят, забрать какой-то пакет. Я забираю, еду на другой адрес. Там забираю еще одного мальчика сумку. И мне уже говорят положить все эти 3 вещи под мост і сфотаграфировать. У міліцыі нагадваюць, іх супрацоўнікі ніколі не пішуць у месенджерах і не патрабуюць перадаваць грошы. Навучыце дзіця пры любым падазронным званку ці пагрозах неадкладна класці слухаўку і расказваць вам. Беражыце сваіх дзяцей. У соцсетках завірусілася відэа будаўніка з Бабруйска. Пасля наведвання могілак мужчына звярнуўся да ўладаў з рэзкім пасланнем. Паглядзіце, колькі людзей памірае да 60 гадоў. Можа, тады вы зразумееце, што не трэба павышаць пенсійнага ўзросту. Был сегодня на кладбище. Смотрю, столько новых могилок. Прошел, посмотрел. 40, 50. Мало кто до 60 доживал. Сегодня за день только услышал о 3 смертях. И все молодые, все до 60 лет. Так хочется спросить у этих правителей. Люди, сходите на кладбище, посмотрите, во сколько люди умирают. Может, только потом вы поймете, что не надо вот эти ваши законы о повышении пенсионного возраста. Денег нет в казне. Воровать надо меньше, и деньги будут. Ужасно. Всех чиновников на кладбище, всех. Ягоныя словы знайшлі водгук у тысяч беларусаў. Людзі ў каментарах пішуць, тыя, хто па-сапраўднаму працуе на будоўлях і ў калгасах, часта проста не дажываюць да пенсіі. Каментатары абураюцца. Пад адзін грэбень стрыгуць і тых, хто сядзіць у цяпле, і тых, хто гіне на цяжкай фізічнай працы. Незвычайны спосаб эканоміі прывёў жыхара Гомля на лаву падсудных. Летась нецвярозы мужчына надумаў не плаціць за праезд у аўтобусе. Каб пазбегчы штрафу, ён назваў асабовай звесткі школьнага сябра. Кантралёры аформілі пастанову на чужое імя. У выніку праз нейкі час з банкаўскага рахунку таго сябра прымусова спісалі 126 рублёў штрафу з пеняю. Цяпер сапраўднаму парушальніку афіцыйна выставілі абвінавачванне ў незаконным называнні персанальных звестак іншай асобы. А берасці ахапіў скандал. Тэрыторыя вакол легендарнай крэпасці рэзка змяніла аблічча. Камунальнікі правялі маштабнае высяканне дрэваў, што выклікала хвалю абурэння сярод гараджанаў.
У соцсетках беларусы называюць тое, што адбылося варварствам. Замест зялёнай зоны, што ратавала ад спёкі, цяпер лысая тэрыторыя, якую людзі параўноўваюць з прамзонаю ці паркоўкаю. Асаблівы боль экалагічныя наступствы. У разгар сезону гнездавання птушкі засталіся без дому. Валанцёры літаральна ратуюць з-пад пілу савянятаў, адзін з якіх, на жаль, загінуў. Тым часам камунальнікі Берасця тлумачаць, што гэта вымушаная захада. Паводле гендырэктара ЖКГ спілавалі толькі аварыйныя інвазіўныя расліны, як лёны і акацыі, што страцілі свае эстэтычныя ўласцівасці. Чыноўнікі запэўніваюць, што гістарычныя таполі не чапалі, а на месцы спілаваных абавязкова высадзяць новыя дрэвы. Аднак мясцовыя жыхары не давяраюць чыноўнікам. Яны бачаць толькі пустэчу і асцерагаюцца, што экасістэма крэпасці, якую фармавалі дзесяцігоддзямі, незваротна знішчаная. На Камароўцы пачаўся ягадны сезон, але цэны прымушаюць здзівіцца. У канцы красавіка на прылаўках з'явіліся першыя маліны. Калі пералічыць цану за латок на кілаграм, выходзіць 136 рублёў. Побач яшчэ адна навінка. Іранскія кавуны за 9-10 рублёў за кілаграм. Прадаўцы абяцаюць, што яны салодкія, як у жніўні. Што да клубніцаў, тут выбар на любы гаманец. Беларуская ягада каштуе 35-40 рублёў, а грэцкую можна знайсці ў 4 разы таннейшую, за 8-11 рублёў. А вось кошты гародніны радуюць пакупнікоў. Цэны на агуркі, памідоры і перцы ўпэўнена ідуць уніз. Агуркі ўжо ад 3,5 рублёў, памідоры ад 5. Калі планавалі вітамінны салат, цяпер самы час, каб прыйсці на рынак. У Польшы адбыўся скандальны выпадак. Беларускага валанцёра дэпартавалі на радзіму, нягледзячы на спробы праваабаронцаў гэта спыніць. Усё пачалося з таго, што паліцыя затрымала мужчыну за пратэрмінаваны дазвол на жыхарства. Памежная служба прызнала яго пагрозу ў бяспецы праз правапарушэнне паўтарагадовай даўніны, кіраванне аўтамабілем у стане алкагольнага ап'янення. Самае спрэчнае ў гэтай гісторыі – працэдура. Мужчына падаў заяву на міжнародную абарону і звярнуўся ў Еўрапейскі суд у правах чалавека, каб забараніць дэпартацыю. Пастанова міжнароднага суда чакала разгляду на днях, аднак, паводле актывістаў, адваката не папярэдзілі. Мужчыну таемна вывезлі з цэнтру і перадалі беларускім памежнікам яшчэ да таго, як была разгледжаная ягоная скарга. Цяпер праваабаронцы гавораць пра грубае парушэнне правоў. Чалавека фактычна пазбавілі магчымасці абараніцца і выслалі ў краіну, дзе ён можа зазнаць пераслед, не дачакаўшыся пастановы міжнароднай інстанцыі. Падрабязнасці чытайце на belsat.eu. У Менскай вобласці па дарозе да дзіцячага санаторыю «Сонейка» здарыўся жахлівы інцыдэнт. Вялізная сасна упала літаральна перад капотам аўтамабіля. Катастрофу перадухіліла рэакцыя пасажыркі. Яна своечасова заўважыла падзенне, дзякуючы чаму кіроўца паспеў націснуць на тормоз. Без каментара. Женя! Ты видел? Нет, Видел? я не видел. Какая ты умница, молодец, солнышко. Беларусь цяжка прыходзіць у сябе пасля удару стыхіі 26 красавіка. Эпіцэнтр шторму прыпаў на паўднёвы захад. У Пінску адбылася пылавая бура, а ў Ваўкавыску парывы ветру дасягнулі 24 метраў за секунду. Падраздзяленне Міністэрства надзвычайных сітуацыяў больш за 60 разоў выязджалі на распілоўванне паваленых дрэваў, што пашкодзілі аўтамабілі ў розных рэгіёнах краіны. Зіма раптоўна вярнулася ў красавіку, у Ашмянах выпаў снег. Яшчэ больш складаная сітуацыя ў суседняй Расіі. Пад уплывам цыклону Ільве Маскву накрылі снегапады. Сіноптыкі папярэджваюць, там можа выпасці 1,5-месячныя нормы ападкаў, што пагражае масавым абрывам ліній электраперадачы і скасаваннем авіярэйсаў у Беларусь. Найбліжэйшыя дні ў нашай краіне будуць няўтульнымі. У аўторак і сераду захаваецца ўплыў халоднага цыклону. Чакаюцца дождж і мокры снег. Тэмпература паветра днём складзе усяго ад 5 до 11 градусаў цяпла. У чацвер 30 красавіка верагоднасць ападкаў захаваецца, а паветра прагрэецца максімум да плюс 13 на захадзе краіны. Самы небяспечны фактар – начны мароз. На большай частцы тэрыторыі да канца красавіка чакаюцца замаразкі ад 0 да мінус 5 градусаў. Аднак метэаролагі даюць надзею. Арктычнае паветра пачне адступаць і доўгачаканае цяпло вернецца ў Беларусь ужо ў першыя дні траўня. Гэта былі ўсе навіны на сёння. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.